Беларуская служба «Рада Свабода». Мы ў прамым эфіры з будынку суду Гомельскага района. Тут скончыўся першы дзень па працэсе грамадзяніна Францыі Жаляна Віё. Яго абвінавачваюць у незаконным перамяшчэнні праз мяжу боепрыпасаў і таксама ў незаконным звароце атрутных рэчываў. Вот цяпер брат ягоны Гійом выказвае сваё меркаванне наконт таго, як адбыўся першы дзень. Я, напэўна, скажу галоўнае. Адвакат Петкевіч прасіў у суду, спасылаючыся на хадайніцтва двух грамадзянак Беларусі, адпусціць, змяніць меру стрымання для Жаляна і адпусціць яго пад паручальніцтва гэтых дзяўчат. Аднак суддзя адхіліла гэтае хадайніцтва. Злачынствы, у якіх абвінавачваецца Жалян, лічацца цяжкімі. На гэтай падставе гэтае хадайніцтва было адхіленае. Паспрабуем усё ж таки мы дабіцца да Гийома Виё. C'est encourageant. Moi, c'est tout ce que je vois. On a avancé aujourd'hui. Donc, on a eu le témoignage de douanier. C'est ça. Non, on a eu la défense de l'avocat qui est excellente. Donc, j'ai pas compris ce qui vient de se passer, mais en tout cas. Гийом тут з перакладчыцай. Ён спецыяльна прыехаў з Францыі, каб прысутнічаць на суде. И таксама скажите, пожалуйста, да, мы в прямом эфире Радио Свобода. Скажите, пожалуйста, какие ваши впечатления от первого дня суда над Жаляном? Ce matin, très bien. Enfin, très bien dans l'idée qu'il y a de bonnes choses. Voilà. Et là, cet après-midi, incompréhensible. J'ai pas compris ce qui s'était passé. То, что произошло в первой половине дня, я был, в общем-то, удовлетворен. Но то, что вот сейчас я услышал, я не очень хорошо понял. Придется это объяснение адвоката получить. В каком состоянии брат находится? Он похож на человека, которого знает нормально? Vous trouvez votre frère physiquement, il ressemble à celui que vous avez connu? Ah oui, oui, c'est mon frère, c'est certain. Il est plus, comme j'ai déjà dit, il est plus maigre, c'est évident. C'est moins la barbe. Все тот же, красивый, только похудел. Disons que ouais, moi ça ne m'étonne pas. Et on me dit qu'il a fait 2 mois en prison, oui, c'est évident. En le voyant, oui. Ну, конечно же, он все-таки 2 месяца в заключении провел, похудел нормально. Après, non, c'est vrai que je pense qu'il est beaucoup plus rayonnant que ce matin. Alors, rayonnant n'est pas le bon mot, mais я его нахожу более светлым во второй половине дня, чем я его видел утром. Какую информацию вообще о нахождении Жаляна тут имеет семья? Vous avez quelle information à propos de conditions de Jolan sur place et où il se trouve? Moi, à part la lettre que j'ai reçue de Jolan il y a un mois de ça, j'en ai pas beaucoup plus. Après, si via l'avocat, donc Monsieur Petkevich, je sais que ça va beaucoup mieux, mais après non, c'est encore un point d'interrogation dans ma tête. J'ai du mal à visualiser comment vit mon frère. У нас не было контакта с семьей с Жаланом, только письмо получили от него месяц спустя его заключение, и потом уже была связь через адвоката. И каково мнение семьи по поводу всего этого случая, всего, что произошло с Жаляном тут? De votre famille à propos de tout ce qui s'est passé avec Jolan. Ah mais vous verriez ma mère, elle est apeurée. On lui a enlevé son fils. Состояние нашей матери, она в слезах. Можете представить, она знает, что ее сын находится в заключении. Notre père est décédé donc il y a plus de 10 ans, excusez-moi, en 2010, donc ça commence à faire quelques années. Il reste plus que notre mère. Non, un de ses enfants en prison, c'est l'enfer. C'est l'enfer. У нас было большим ударом, когда мы потеряли нашего отца. Это было в 2010 году. Мать очень страдала, и теперь вот мы 3 брата, и один младший теперь находится в заключении. Для нас это просто ад.
До этого Гийом говорил, что все, что произошло с Желяном, это большая ошибка. Он после первого дня суда он придерживается этого же мнения? Гийом говорил, что это ошибка по поводу чего? По поводу того, что произошло с его братом. Ошибка с чьей стороны? Со всей стороны. Vous avez dit que c'est une faute, ce qui s'est passé à propos de quoi quand vous avez appris ce qui s'est passé avec Guillaume, ou avec Jolan? Excusez-moi, vous pouvez me répéter ça, je l'ai Я pas trop тоже ваш вопрос не очень поняла. Ошибка с чьей? Ah oui, Недоразумение, да, как бы, c'est un malentendu, quoi, c'est ce qui s'est passé avec Jolan, voilà. oui, ça part de malentendu, Voilà, mais c'est ça. c'est très personnel ce que je vais dire, mais passer 2 mois en prison pour ce qu'on a appris, oui, c'est une erreur. Ну, то, что 2 месяца мой брат уже проводит заключение из-за того, что он как бы совершил, это, считаю, очень большая ошибка. И вы останетесь в Беларуси все это время до конца процесса? Нет, мы уезжаем завтра утром. А с чем это связано? Почему не стоит? Потому что мы не знали, как долго будет процесс длиться. И вообще-то мы надеялись, что мы с Жоланом уедем завтра утром. On a espéré qu'on va partir avec Jolan demain matin. Oui, bon après j'ai cru comprendre que ça se passerait pas comme ça, mais c'est vrai que ça fait... C'est beau d'espérer, c'est beau l'espoir. Но надежда умирает последней, поэтому мы надеялись, и вот, оказывается, процесс затягивается. Но мы надежды не теряем, on ne perd pas d'espoir. Non, et j'espère vraiment que cette histoire sera finie très bientôt et qu'on puisse tous reprendre nos vies comme avant. Я надеюсь, что эта история скоро закончится, и снова жизнь войдет в свою колею, и все будет как раньше. Гийом Віё, гэта брат абвінавачанага ў незаконным перамяшчэнні боепрыпасаў праз мяжу і абароце атрутных рэчываў у Беларусі. Гэта сапраўды лічыцца цяжкае злачынства. Мы вот знаходзімся у будынку суду Гомельскага раёну, дзе скончыўся першы дзень працэсу. Што мы даведаліся з яго? Нагадаю, Жаляна затрымалі 21 верасня, калі ён пераходзіў беларуска-украінскую мяжу праз пераход Новая Гута. Вот ягоная версія падзеяў такая, калі ён увогуле падарожнік, і ён распавядае пра тое, што да таго, як ён трапіўся вот у такую сітуацыю ў Беларусі, ён наведаў ужо 9 краінаў у такім вялікім падарожжы, і калі ён ехаў, падарожнічаў ён аўтастопам. Калі ён ехаў з Львова ў Варшаву, яго падабралі 2 хлопцы, імёны іх ён называў у судзе, і яны давезлі яго да Варшавы, і там ён таксама заначаваў у іх. Зранку, калі яны развітваліся, ён уже накіроўваўся ў іншую краіну, у Літву. Адзін з іх падарыў яму патрон і запэўніў яго, што гэты патрон не сапраўдны, што гэта муляж і што з ім нічога немагчыма зрабіць. Жалян кажа, што паклаў яго ў сваім заплечніку, а падарожнічаў ён толькі з заплечнікам. Ён яго паклаў у кішэню, дзе ляжалі ўсе сувеніры, і забыў пра яго аж да таго выпадку, які не здарыўся з ім на беларуска-украінскай мяжы. Ён быў у Менску, а вот давайте, вот пакуль я вам распавядаю гэтую гісторыю, ёсць 2 дзяўчыны, Марыя і Тацяна, гэта менавіта яны хацелі быць паручальніцамі Жаляна, каб яго выпусцілі, змянілі яго меру стрымання, бо ён знаходзіцца ўжо другі месяц, знаходзіцца ў изолятары. Дзяўчаты, раскажыце, калі ласка, вот што вы ведаеце пра Жаляна і што вы думаете про гэтую гісторыю? На якой мове адказаць? На якой вам зручна? Ну, добра. Я пазнаёмілася з Жаланом 3 гады таму падчас вандравання. Вось, і ўвесь гэты час мы перапісваліся ў інтэрнэце і сустракаліся таксама ў гэтым годзе у Гішпаніі зноў, а ў гэты раз ён прыехаў да мяне ў госці на тыдзень у Менск. У яго была віза, правда? Ён зрабіў візу, потым мы зрабілі рэгістрацыю, всякое такое. Вось, і потым ён паехаў у Украіну. Таксама ён вандраваў, як ён ужо казаў на судзе, ён да гэтага пабываў у 9 краінах. Вось, і тое, што здарылася, вы ўжо ведаеце.
А чаму вы вырашыліся вот на такую, бо адвакат казаў у судзе, што ёсць нейкія меры для тых людзей, якія наступствы для тых людзей, якія будуць паручальнікамі, але вы пагадзіліся? Мы не могли поступить иначе, потому что он очень такой добрый, открытый человек. Мне кажется, он также поступил бы на нашем месте. И поэтому как-то белорусская душа не смогла мимо пройти этой ситуации. Вот. Ну, і крім того, мені здається, що ми були єдині люди у цій країні, хто ніяк не штрафив для його. Я маю на увазі те, що він був один у країні, у якої він не мав нікого. Ось. Тому мені здається. А калі вы даведаліся пра тое, што ён трапіў вот у изолятор? Праз 2 дні після того, як він трапив, він патэлефанаваў мне і сказаў, што ён у турме. Ён не вельмі зразумеў, што да як. Ну і потым я ўжо пачала пісаць посты ў Фейсбуке на яго старонцы, звязалася з яго братам. Вось, і потым ужо яго сям'я таксама пераводзіла грошы, я пераводзіла іх. Яны пераводзілі на мой аккаунт, я пераводзіла на аккаунт СІЗО. Вось, таксама высылалі яму адзенне, кнігі, ежу, перапісваліся лістоўкамі, як у мінулым. А у вас якія адчуванні вот пасля першага дня суду? Ужасные. Ну, потому что, как все мы знаем, мы отменили ходатайство. Мы надеемся, что все будет хорошо. Мы будем на это надеяться, на это рассчитывать даже. И вот все. Дзякуй вялікі. Марыя і Тацяна, гэта дзяўчаты, якія прасілі, каб суд Гомельскага раёну змяніў меру стрымання для Жаляна Віё пад іхнае паручальніцтва, аднак суддзя прыняла іншае рашэнне. Скажите, калі ласка, ці мы можам спытацца пра пазіцыю абароны? Спадар Пяткевіч, адвакат Жаляна. А что конкретно вас интересует? Якая пазіцыя абароны, да, ў гэтым працэсе? Цяпер у прамым эфіры Радыё Свабода. Дело в том, что мой подзащитный не признает свою вину. Я с ним полностью согласен. Данную позицию мы поддерживаем в суде и пытаемся это доказать. О том, что у него не было преступного намерения, что он не был осведомлен об отношении этого предмета к боеприпасам, не имел намерений незаконно пересекать эту границу, что это получилось, так скажем так, из-за ошибки, и, может быть, из-за языкового барьера, который возник у них, у моего подзащитного, с сотрудником таможни. То есть полагаем, что это случилось по неосторожности, но не из таких преступных намерений, в котором его обвиняют государственный обвинитель. Неаднаразова ў судзе гучала, што гэта цяжкае злачынства. Вот з юрыдычнага пункту гледжання, наколькі гэта цяжкае злачынства і што можа пагражаць чалавеку, які апынуўся ў такой сітуацыі, улічваючы, што ён таксама і замежнік? К сожалению, данная статья, состав данного преступления и 295 и 333, к сожалению, данные составы относятся к категории тяжких преступлений, поскольку закон предусматривает наказание на срок свыше 6 лет. Поэтому автоматически данные составы относятся к категории тяжких. То есть, санкция статьи, к сожалению, 333 очень жесткая, от 3 до 7 лет лишения свободы. Вместе с тем, на сегодняшний день я не вижу, что в его действиях содержится данный состав преступления. К какому выводу придет суд, посмотрим. Даже в случае его осуждения по Думсоставу суда есть возможность, скажем так, применить статью, которая позволяет не лишать его свободы. Дать наказание ниже низшего предела с применением статьи 70 Уголовного кодекса. То есть там возможно назначение ареста на меньший срок, возможно даже назначение штрафа. Дзякуй вялікі. Спадар Пяткевіч, гэта адвакат Жаляна Віё, грамадзянін Францыі. Сёння адбыўся першы дзень суду. Нагадаю, што Жаляна затрымалі 21 верасня. Пры тым, як калі ён пераходзіў беларуска-украінскую мяжу, пераходзе Новая Гута. І цяпер раскажу вам, што ён распавёў у судзе, як ўсё адбывалася з ягонага пункту гледжання. Ён сапраўды з Менску прыехаў на цягніку ў Гомель, а з Гомеля да гэтага памежнага пераходу ён дабіраўся аўтаспынам. І калі ён трапіў на гэты памежны пункт, ён
як ён кажа, ён не мог зразумець, у які канал яму трэба ісці, у чырвоны ці ў зялёны. Ён выбраў канал, у якім стаялі людзі, гэта апынуўся чырвоны канал. Ён прайшоў памежны кантроль і пасля апынуўся на мытным кантролі. Калі мытнік спытаўся ў яго, ці мае ён пры сабе забароненыя рэчы, ён задаў яму пытанне па-ангельску, ці сапраўды, што я не ведаю, ці куля з'яўляецца забароненай рэччу. Гэта досыць складаная фраза, гучыць яна па-ангельску, і тады, як ён кажа, мытнік папрасіў яго жэстамі паказаць тыя рэчы, якія ёсць у яго у заплечніку. І першае, што паказаў яму Жалян, гэта ён засунуў руку ў кішэню, туды менавіта, дзе знаходзіліся ўсе сувеніры, і на далоні, проста разам з іншымі сувенірамі. Ён кажа, што гэта быў корак ад пляшкі сідра, якую ён выпіў у Будапешце, там быў нейкая бранзалетка, якую яму падарыў сябар. І вот разам з гэтымі ўсімі рэчамі ён паказаў яму таксама гэты патрон. Пасля яго патрон забралі, і вот у выніку ўсіх гэтых маніпуляцый над ім Жалян апынуўся у турме і цяпер абвінавачваецца па такім цяжкім артыкуле. Вельмі цікавыя паказанні ў судзе даў адзін з мытнікаў, супрацоўнікаў мытні, якія прысутнічалі якраз пры гэтым здарэнні з Жалянам. Па-першае, сам Жалян на пытанне суддзі, калі ён ацэньваў, характарызаваў веданне мытнікамі ангельскай мовы, ён сказаў, як абмежаванае. Гэта важна, таму што сам Жалян ужо 6-й год жыве ў Лондоне і досыць добра просто валодае ангельскай мовай. І калі мытнік сапраўды адказваў на пытанне, такое ж пытанне суддзі, як бы вы ацанілі сваё веданне ангельскай мовы, ён сказаў, як ганебнае, па-русейску выкарыстаў слова пастыднае. І, у прынцыпе, самі паказанні гэтага чалавека, супрацоўніка мытні, былі вельмі шчырымі, былі вельмі чалавечымі. Ён так і сказаў, што так, паводле мытнага заканадаўства сапраўды там былі парушэнні, бо ён праходзіў праз чырвоны канал і не меў пры сабе дэкларацыі. Сапраўды такога кшталту рэчы, як патроны, нельга правозіць, але па-чалавечы ён не хацеў Жалян парушаць нічога, і ён сапраўды першым паказаў гэты патрон, і ён не бачыць, як чалавек з вялікім досведам працы, ён ведае, што калі чалавек хоча нешта схаваць, ён гэта дастае ў апошні момант. Таму меркаванні і паказанні вот гэтага чалавека ў судзе, у зале, канешне, выклікалі такую сімпатыю вялікую. Таксама, калі ён распавядаў пра тое, што адбылося з Жалянам, сказаў такія словы, праўда важней, і вот вы бачыце, што атрымалася ў выніку маіх дзеянняў. Відаць, што сам гэты сведка ацэньвае гэтае здарэнне як такі фатальны збег абставінаў. І таксама важны момант, які можна зазначыць, ініцыятарам гэтай праверкі на мяжы стаў памежнік, які правяраў у Жаляна пашпарт. Як кажа мытнік, ёсць пэўныя фактары рызыкі, калі звяртаюць увагу на пэўных людзей, якія праходзяць мяжу. У дадзеным выпадку на яго звярнулі ўвагу, на гэтага француза, там што ў яго была вялікая барада. От калі вы бачыце яго ў зале суду, яго ўжо барады няма, на гэта звярнула ўвагу ягоная сям'я, што яго прымусілі пагаліцца. Але вот майце на ўвазе, што калі барадатыя людзі праходзяць мяжу, гэта можа быць фактарам для дадатковай праверкі. Хачу яшчэ адзначыць, што вельмі дачэпліва ставяцца і адвакат, і суддзя, і пракурор да таго, што адбываецца ў судзе. Проста найдрабнейшыя дэталі абмяркоўваюцца, найдрабнейшыя дэталі высвятляюцца. І таксама працэс працягнецца 17 лістапада з-за таго, што пракурор запрасіла яшчэ дадатковых сведак, гэта будуць супрацоўнікі мытні. Адвакат у сваю чаргу заявіў хадайніцтва пра тое, каб прысутнічалі на наступным дні паседжання панятыя, якія былі пры выняцці гэтага патрона у Жаляна. Меркаванне сям'і і меркаванне
адваката мы таксама маглі чуць у прамым эфіры. Сям'я стварыла таксама адмысловы аккаунт у Фейсбуку, дзе збіраецца ўся інфармацыя пра гэты выпадак, і таксама туды пералічаюцца грошы, у тым ліку адвакат, які прысутнічае ў судзе, напэўна, ягоныя паслугі аплачваюцца ў тым ліку з гэтых грошай. І яшчэ важна зазначыць прысутніцтва тут супрацоўнікаў французскай амбасады. Яны не даюць адкрытыя каментары, але яны сочаць за тым, каб у дачыненні да Жаляна былі выкананы ўсе нормы закона. Спачатку ён моцна скардзіўся на тое, што яму холадна, што ў яго няма цёплых рэчаў, дастатковай ежы, і што ён не разумее, што адбываецца, бо ніхто вакол не гаворыць ані па-французску, ані па-ангельску. Супрацоўнікі амбасады мелі з ім сустрэчу адну і таксама будуць мець яшчэ адну наступную, і кажа, што цяпер умовы ягонага утрымання ўжо лепшыя. Мы вялі прамую трансляцыю з будынку суду Гомельскага раёну ў самім Гомелі. Тут адбыўся першы дзень працэсу над грамадзянінам Францыі Жаляном Віё. Яго абвінавачваюць па 2 артыкулах: незаконнае перамяшчэнне праз мяжу боепрыпасаў і незаконны абарот атрутных рэчываў. Гэта той самы малады француз, якога затрымалі на беларуска-украінскай мяжы з патронам. У судзе ён сказаў, што ён сам паказаў мытнікам гэты патрон і спытаўся, і сказаў, што ён не ведае, ці можна яго правозіць. Гэтыя ягоныя паказанні былі пацверджаныя сведкам, супрацоўнікам мытні, таксама ў судзе. І суддзя сёння адхіліла хадайніцтва 2 грамадзянак Беларусі, якія прасілі змяніць меру стрымання для Жаляна і адпусціць яго пад іхнае паручальніцтва. І судовы працэс працягнецца 17 лістапада. Сачыце, заставайцеся з намі ў эфіры, задавайце свае пытанні пад нашымі трансляцыямі. Усяго найлепшага.